Новый віток узаемаадносін з Китаем, актыўная фаза вучэння ў захад 2017, сусветная алімпіяда па гіравым трыятлоне і цэлы шэраг культурных падзей. Такім нашы карэспандэнты ўбачылі адыходзячы тыдзень. Яго вынікі традыцыйна падводзім у інфармацыйнай праграме «7 дзён». Сёння нядзеля, 17 верасня, у студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас! Віцебская вобласць будзе развіваць інвестыцыйнае супрацоўніцтва з кітайскай правінцыяй Шаньдун, а сумесныя турыстычныя праекты з горадам Харбін паспрыяюць развіццю культурных сувязяў. Горад над Дзвіной наведалі афіцыйныя дэлегацыі з Паднябеснай. У аграрыі ўсе ў азімых. У гаспадарцы Мазлава газ Віцебскага раёна на палях працуюць нават ноччу, каб паспець выканаць усе работы ў аптымальны тэрмін. Стратэгічныя сумесныя беларуска-расійскія вучэнні «Захад-2017». У Віцебскай вобласці вайскоўцы размясціліся на палігонах у Лепельскім раёне Лосвіда, Дрэту, Неглыбокім. У драмтэатры новы мастацкі кіраўнік. Калектыў Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа ўзначаліў прыхільнік творчасці Караткевіча Міхась Краснабаеў. Сусветная алімпіяда па гіравым трыятлоне. Спартсмены з розных краін ставяць рэкорды ў Віцебску. Перспектывы развіцця беларуска-індыйскіх адносін абмеркавалі на гэтым тыдні ў Нью-Дэлі. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко пабываў там з афіцыйным візітам. На павестцы дня былі гандлёва-эканамічная, палітычная, навукова-тэхнічная сфера і турызм. Вопыт супрацоўніцтва з Індыяй ёсць і ў Віцебскай вобласці. У прыватнасці навукова-вытворчы комплекс «Націвіта» да канца года плануе выпусціць 7 медыцынскіх прэпаратаў супраць анкалагічных захворванняў з дапамогай індыйскіх партнёраў. Спецыялісты-тэхнолагі ўжо паўгода працуюць над методыкамі і тэхналогіяй гэтых прэпаратаў. Выпушчана вопытна-эксперыментальная партыя, якая праходзіць тэсты. Вопросы, те, которые решаются за счет этого сотрудничества, это вопросы импортозамещения, это вопросы снижения нагрузки на бюджет, потому что препараты, которые воспроизведенные, вот наш первый этап развития проекта – это регистрация и производство как раз-таки первых генерических препаратов. Она позволяет изменить возможности лечения, сделать препараты более доступные для всех наших пациентов, ну и за счет экономии бюджета, опять же, производить закупку тех же оригинальных препаратов. Гэта не адзіны праект з індыйскімі партнёрамі. Сумесна з Віцебскім медуніверсітэтам у рамках медыка-фармацэўтычнага кластера плануецца стварыць лабараторыю малога хімічнага сінтэзу. Яна дазволіць вырабляць дарагія субстанцыі, якія зараз кампанія вымушана купляць у іншых краінах. Рэалізацыя праекта запланавана на 2018-2019 гады. Беларусь і Кітай працягваюць пашыраць супрацоўніцтва. На гэтым тыдні адразу дзве афіцыйныя дэлегацыі з Паднябеснай пабывалі ў Віцебскай вобласці. Прапановы па інвестыцыйным і гандлёва-эканамічным узаемадзеянні, у тым ліку ў сферы АПК, былі агучаны на сустрэчах кіраўніцтва рэгіёна і абласнога цэнтра з дэлегацыямі з правінцыі Шаньдун і горада Харбін. Падрабязнасці ў Артура Смалякова. Высокі ўзровень партнёрства, менавіта так можна ахарактарызаваць адносіны Беларусі і Кітая. І гэта не проста прыгожыя словы. Сумесныя праекты набіраюць абароты, таму з прадстаўнікамі азіяцкай дзяржавы мясцовыя ўлады сустракаюцца рэгулярна. У Віцебскім аблвыканкаме госці з правінцыі Шаньдун. Спачатку выстава прэзентацыі прадпрыемстваў-экспарцёраў у сферы харчовай прамысловасці, потым перамовы. Пасля дэгустацыі беларускіх прысмакаў кіраўнік кітайскай дэлегацыі падкрэслівае, што мясцовая прадукцыя можа заняць годнае месца на паліцах крам Паднябеснай і прапануе ўмацаваць супрацоўніцтва ў гуманітарнай сферы. Адміністрацыя правінцыі гатова выдзяляць квоты на атрыманне стыпендый беларускім студэнтам, якія будуць навучацца ў Кітаі. Віцебскія ўлады ініцыятыву падтрымліваюць і агучваюць уласныя прапановы. На парадку сумеснае будаўніцтва малочна-таварных ферм, свінагадоўчых комплексаў і турыстычныя праекты. Аб'явіць 2018 годам турызму паміж Шаньдунам і Віцебскай вобласцю прапанаваў прэм'ер-міністр Беларусі. Наперадзе шмат працы, але агульная мова знойдзена, няхай і з дапамогай перакладчыка. У фінале сустрэчы падпісання афіцыйных дакументаў Камітэт эканомікі аблвыканкама і канцылярыя замежных спраў правінцыі Шаньдун збіраюцца пашыраць узаемадзеянне ў эканамічнай сферы, а універсітэт кітайскай медыцыны дамовіўся супрацоўнічаць з управленнем аховы здароўя Віцебскага аблвыканкама.
китайские лекарственные травы, изделия медицинского назначения, которые есть непосредственно в этой провинции. Они тоже могут не только поставляться нам непосредственно в Витебскую область, но и производиться у нас центры для обучения, подготовка специалистов. То есть вариантов сотрудничества очень много. И одни из них, это, конечно, направленные на оздоровление населения Витебской области, используя метод традиционной китайской медицины. Деловые контакты паміж Витебской областью и провинцией Шаньдун пачаліся ў 2005-м. Узаемодзеянне ладзіцца і на ўзроўні гарадоў. Китайский Харбин и Витебск стали побратимами 5 годов тому. Официальные делегации со столицы провинции Хэйлунцзян у городе над Двиной гостюют регулярно. У экскурсийной программе вересня кондитерская фабрика «Витьба», лікёра-гарэлачны завод, Белвит-Унифарм и Аршанскі льнокомбинат. Але ключавое – магчымасць сустрэцца з беларускімі партнёрамі. Нам, як гарадам-пабрацімам, трэба пачашчаць узаемныя візіты. Тады мы знойдзем магчымасці для ўзаемнага супрацоўніцтва ў многіх сферах. Гэты візіт стаў вельмі плённым. Мы дамовіліся супрацоўнічаць у галінах культуры, гандлю, турызму, адукацыі. Наперадзе шмат сумесных праектаў, якія мы збіраемся рэалізаваць як мага хутчэй. На прапанову наладзіць школьныя абмены паміж гарадамі старшыня віцебскага гарвыканкама Віктор Николайкін адказвае згодай. Нездарма ў школах абласнога цэнтра актыўна вывучаюць кітайскую мову. У выніку насычаных перамоў бакі дамаўляюцца аб узаемных пастаўках малочнай прадукцыі і супрацоўніцтве ў ільняной галіне. Мы предложили, рассматриваем вопрос поставки обуви, молочной, мясной продукции. Рассматривали логистику, или это будет морской путь через Балтийское море, или это будет наш использовать аэропорт. Руководитель делегации из Харбина поднял вопрос в будущем нашего сотрудничества в фармацевтике. Их интересует вопрос вот именно совместных предприятий, производства как ветеринарных препаратов, так и лекарств. И я почувствовал со стороны наших китайских друзей, что они настроены на конкретные дела. Это радует. Новые визиты открывают дорогу для новых идей. Гости отзначили, что сегодня Китай бачыць у Беларуси стратегичного партнера. Там урад Паднябеснай стварае льготныя умовы для ўзаемнага бізнесу, развіцця сумеснымі намаганнямі сучасных тэхналогій, прасоўвання навуковых і тэхнічных напрамкаў. Не упусціць падобную магчымасць гарадам-пабрацімам асабліва важна. Артур Смоляков, Леонид Табола и Ян Пчельников. Новины Витебск. Экономика Аршанскага района до 2020 года павінна выйсці на ўзровень вышэй сярэднеабласнога. Такая мэта заяўлена ў праекце праграмы развіцця рэгіёну. Яна абмяркоўвалася на пасяджэнні прэзідыума Савета міністраў, дзе разглядалі ход даручэнняў прэзідэнта краіны па развіцці района. У прыватнасці акцэнт зроблены на аграпрамысловы комплекс і машынабудаўнічыя прадпрыемствы. Былі адзначаны і сістэмныя меры па ліквідацыі недахопаў. Сам праект праграмы развіцця Аршанскага района до 2020 года у ближайший час поступить на узгоднение. Европейский банк реконструкции и развития не намерен менять свою стратегию в отношении Беларуси и продолжит сотрудничать с государственным сектором. Об этом заявил президент Европейского банка реконструкции и развития Сума Чакрабарти во время визита в нашу страну. Это позволит реализовать новые значимые проекты как в частном секторе, так и в государственном. О новостях финансовой сферы уже готова рассказать ведущий экономист дирекции Белинвестбанка по Витебской области Алина Колокольчикова. Здравствуйте, Алина. Здравствуйте, Ольга. И в продолжении темы. В ходе визита главы Европейского банка в Беларусь было принято решение, которое позволит частным компаниям упростить доступ к кредитам в белорусских рублях. Европейский банк реконструкции и развития будет предоставлять белорусским банкам, микрофинансовым организациям и малым предприятиям кредиты не только в европейской, но и национальной валюте, а это сделает ставки более привлекательными и доступными. Доступность кредитов обеспечит и очередное, уже 7-е в нынешнем году, снижение ставки рефинансирования. С 13 сентября она опустилась до 11,5% годовых. По мнению экспертов, потенциал снижения ставки до конца года по-прежнему сохраняется, поскольку инфляция продолжает замедляться. А по итогам августа в Беларуси и вовсе 2-й месяц подряд зафиксирована дефляция.
Объемы приобретения населением иностранной валюты в августе увеличились до наибольшего значения с конца 2014 года. Это можно объяснить и сезоном отпусков, и отменой требования обязательного предъявления паспорта при покупке валюты. А теперь о динамике курсов валют на уходящей неделе. На уходящей неделе белорусский рубль ослабел к основным валютам за счет роста курса доллара и российского рубля. Курс доллара по итогам пятничных торгов составил 1 рубль 94 копейки. Курс европейской валюты в течение недели смог подняться до максимального уровня более чем за последние 1,5 года. Однако к концу недели чуть снизился и остановился на отметке в 2 рубля 31 копейку. Российский рубль завершил неделю новым абсолютным максимумом в 3 рубля 37 копеек. Напомним, что предыдущий рекорд продержался всего 1 день, а за последние 8 дней абсолютный максимум обновился уже 4 раза. На этом у меня все. Хороших вам финансовых новостей. Спасибо, Алина. Это итоговая информационная программа «7 дней». И мы продолжаем. У вобласці ідзе сяўба азімых. Не упусціць аптымальныя тэрміны і забяспечыць якасць работ – вось галоўная задача аграрыяў. А на прадпрыемстве Мазалава газ Віцебскага района работы ўжо выходзяць на фінішную прамую. Пры гэтым тут павялічылі збожжавы клін адразу на 230 гектараў. Але з надвор'ем не дамовішся. Працяглыя дажджы пераўвільготнілі глебу, і каб паспець да тэрміну, тэхніка не змаўкае нават у начны час. Тэму працягвае Сергей Мисурагин. Проявить кемлівасць і знайсці выйсце са складанай сітуацыі. Мазалаўскім спецыялістам падобныя задачы рашаць не ўпершыню. Не хапае светлавога дня, работу можна весці ўначы. Добра, што падобны вопыт ужо ёсць. Летась так уздымалі зябліва. Зараз трэба ў максімальна сціслыя тэрміны падрыхтаваць глебу да сяўбы азімых. Дзеля гэтага энерганасычаную тэхніку перакінулі з іншых аб'ектаў і стварылі мабільны механізаваны атрад. В данной ситуации сроки уходят, а сеять надо. Поэтому мы приняли кардинальное решение, то есть зарядить технику в ночную смену, зарядить технику максимально в день. То есть все силы, которые имеются в хозяйстве, мы кинули на подготовку почвы и на сев зерновых культур. Як кажуць, у такіх сітуацыях справа практычна пастаўлена на канвеер. Ужо ранкам трактары пакінуць гэта поле і на змену ім прыйдуць сеялкі. Работа ў начныя часы сэканоміць вяскоўцам 12 гадзін дзённай працы і дазволіць аператыўна правесці сеў азімай пшаніцы. Люди работают, вот сегодня они должны 65 гектар подготовить земли. Завтра сюда приходят 2 посевных агрегата. Они за день должны 65 гектар посеять. И мы переходим на другое урочище. Работа ў начных умовах справа не з лёгкіх. Патрабуе трактарыстаў павышанай увагі і сабранасці, а таму кіраваць энерганасычанай тэхнікай дазваляюць толькі прафесіяналам. Трактарыст-машыніст прадпрыемства Мазалава газ Пётр Воянков готовы прыняць любы выклік і якасна выканаць сваю работу. Должно быть зрение хорошее, техника должна работать как часики, внимательность хорошую, чтобы не заснуть за рулем. Трудно работать ночью. Часик отдохнем, и все, и потом опять бой. Едем, работаем. Конечно, подводит немного ночью техника, но ночью все делаем, исправляем, стараемся по-быстрому. Але не только трактористам не спать по ночах. Допомогу вяскоўцам оказывают и специалисты Витебскторфу. Экскаваторы днем и ночью копают штучные водоемы и отводят воду с полев. Болотистые места, где низины. Вот осушение идет. Прокопка каналов и водоемы искусственные для сбора воды. Вот так вот получается. Этот грунт выбрасывается, он разравнивается, и земля, соответственно, поднимается. Пакуль надвор'е не перашкаджае вяскоўцам, але ўжо ў сераду сіноптыкі прагназуюць дождж. Значыць, працаваць трэба максімальна інтэнсіўна, каб завяршыць сяўбу азімах у аптымальныя тэрміны. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, навіны, Віцебскі раён. У Віцебскай вобласці актыўна працягваецца ўборка садавіны і гародніны. Дапамогу аграрыям аказваюць студатрады. Для прыкладу, у Талачынскім раёне студэнты падключыліся да збору яблыкаў. Менавіта тут знаходзіцца самы вялікі яблыневы сад Віцебскай вобласці. Яго плошча больш за 600 гектараў. Частку яблыкаў закладуць у сховішча на зіму. Астатні ўраджай пойдзе на паліцы крам і перапрацоўку. Нядаўна тут адкрыўся цэх па вытворчасці сокаў і нектараў. Іх смак оценили наши корреспонденты. Видно, что яблоки сочные, очень красивые.
Студэнтка Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Машэрава Крысціна Парневіч жартуе, адрозніць Алесю ад сябрыны зможа нават заплюшчанымі вачыма. Па водару. Летам студэнты дапамагалі збіраць ягады, а зараз самы час збіраць вітаміны з яблынь. Асобныя гатункі паспелі. Работают в полную силу. Аккуратно выкладываем в корзинки, аккуратно высыпаем в ящики, чтобы не билось. Яблок довольно много. Стаўку садаводы паўночнага рэгіёну зрабілі на гатункі айчыннай селекцыі. Яблыні добра пераносяць зіму і даюць смачны ўраджай. Зараз тут атрадаўцы збіраюць яблыкі на продаж. Работа, кажуць, амаль ювелірная. Садавіну здымаюць выключна ўручную. Так верагоднасць пашкодзіць яблык зніжаецца, а значыць, надоўга захавае таварны выгляд. Мы сами производим все саженцы, поэтому мы уже знаем, что нам надо, и то выращиваем питомники. Мы купили 200 тысяч подвою. Подвой – это тот дичок, на который прививается культурный сорт. Некалькі ўспышак і разумная машына вызначае, пойдзе яблык на перапрацоўку ці на прылавак крамы. Працэс цалкам аўтаматызаваны. У бліжэйшы час тут плануюць пачаць закладку садавіны ў сховішчы. Сучасная сістэма ахалоджвання і вентыляцыі дазваляюць захоўваць прадукцыю максімальна доўга. Поддерживается температурный режим на хранении. Зимние сорта, начиная от белорусского сладкого, наши белорусские Заславская, Веселина, Олеся. Вот, это зимние сорта, которые хранятся до марта-апреля месяца. Яблыкі дробнага калібру ідуць на перапрацоўку. У мінулым годзе на заводзе адкрыўся цэх па вытворчасці сокаў і нектараў. Прадукт, расказвае галоўны тэхнолог прадпрыемства Марына Алейнікова, абсалютна натуральны. І ўсё дзякуючы тэхналогіі адціску. С цеха переработки, начиная с пресса, сок поступает по трубопроводам прямо в наши цистерны сюда, не добавляя ни воды, ни сахара. Мы разрабатываем также режимы стерилизации. Сок проходит минимальную, щадящую термообработку. Зараз спецыялісты працуюць над пашырэннем асартыменту. У планах перапрацоўваць бярозавы сок. Плануецца, што першая партыя паступіць у продаж ужо будучай вясной. Віктор Праліш, Марына Рамановская, Александр Петровецкі. Навіны, Талачынскі раён. Стварыць бяспечныя ўмовы пражывання людзей – галоўны клопат органаў улады на месцах. Работу па папярэджанні гібелі і траўматызму людзей пры ўзнікненні пажараў і іншых надзвычайных сітуацый абмеркавалі на 35-й сесіі Віцебскага абласнога савета дэпутатаў 27-га склікання. Напярэдадні ацяпляльнага сезону народныя абраннікі засяродзілі ўвагу на дзейнасці мабільных груп у рэгіёнах арганізацыі прафілактычных мерапрыемстваў з насельніцтвам. Падрабязнасці ў матэрыяле Інны Кірыенкавай. Хоть за апошнія дзесяцігоддзі азначаецца станоўчая тэндэнцыя па зніжэнні колькасці пажару, гібелі на іх людзей, тым не менш сітуацыя далёка не абнадзейваючая. Сёлета ў вобласці загінулі 59 чалавек, што на 9 больш леташняга. Рост гібелі людзей азначаецца ў 9 раёнах вобласці. І колькасць ахвяр было б удвая больш, каб не злажаная работа ратаўнікоў. Надо, чтобы каждый выполнял свою работу, в этой работе мелочей нет. Надо, чтобы никто не уходил, проходил, чтобы не было равнодушия в этом направлении. Потому что, к сожалению, очень часто вот эти вот жертвы, которые есть, они иногда бывают именно из-за какой-то расхлябанности, из-за равнодушия. Дэпутатам наглядна прадэманстравалі ўзровень тэхнічнага аснашчэння службы МНС, паказалі сучасныя сродкі пажаратушэння. Для народных абраннікаў арганізавалі пазнавальную экскурсію па цэнтры бяспекі, які адкрылі ў маі бягучага года. За гэты час яго наведалі ўжо больш за 1000 школьнікаў. І гэтую лічбу неабходна павялічыць у разы. Правілам бяспечнага пражывання неабходна вучыць з дзяцінства. Ажыццяўляць прафілактычную работу па папярэджанні пажараў і іншых надзвычайных сітуацый павінны на месцах. Сельскія выканаўчыя камітэты, аглядныя камісіі, іншыя суб'екты прафілактыкі. Аднак такое ўзаемадзеянне не заўсёды дае належнага эфекту, хоць станоўчых прыкладаў нямала. Мы заходим в каждый дом, каждому человеку. Это и работник образования, и здравоохранения, и пожарной службы, и милиции, соответственно, газово-энергетические службы, и пытаемся человеку донести о том, что безопасность зависит только от него. Профилактическая работа на сегодняшний день организована всеми субъектами профилактики. Я бы акцентировал, наверное, больше внимания на самодисциплине. В первую очередь, люди перестали о себе думать, перестали думать о близких. Если это нам удастся достучаться, а мы достучимся в любом случае, тогда все будет стабильно.
Не менш вострая праблема барацьба з п'янствам. Паколькі сярод загінуўшых на пажарах 80% складаюць людзі, якія вядуць асацыяльны лад жыцця. Сітуацыя ускладняецца яшчэ і тым, што палова населеных пунктаў Віцебскай вобласці маланаселеныя і аддаленыя. 70% пажараў адбываецца менавіта ў іх. Па выніках работы сесіі даручана на месцах да пачатку ацяпляльнага сезона завяршыць комплекснае абследаванне домаўладанняў так званай групы рызыкі, дзе пражываюць адзінокія, састарэлыя, інваліды і праблемныя сем'і. Створаныя мабільныя групы абавязаны праверыць стан пячнога ацяплення, электраправодкі і наяўнасць аўтаномных пажарных апавяшчальнікаў. Дарэчы, сёлета з бюджэту прадугледжаны больш за 90 000 рублёў на рэалізацыю мерапрыемстваў па стварэнні бяспечных умоў пражывання. Інна Кірыенкава, Леонід Табола, Навіны Віцебск. Дзень супрацоўнікаў органаў папярэдняга следства адзначылі на гэтым тыдні ў Беларусі. 6 гадоў таму, 12 верасня, кіраўнік дзяржавы падпісаў указ аб стварэнні следчага камітэта Рэспублікі Беларусь. Дзякуючы новаму ведамству, аператыўнасць і якасць расследавання крымінальных спраў значна ўзраслі. Ва ўпраўленні па Віцебскай вобласці да прафесійнага свята падвялі свае вынікі і наладзілі ўрачыстасці. На вернасць радзіме і свайму народу ў дзень утварэння СК прысягнулі маладыя супрацоўнікі ўпраўлення па Віцебскай вобласці. Цырымонію правялі ў музеі, які адкрылі да першага юбілею ведомства. У братэрства следчых сёння ўступілі 7 афіцэраў, у большасці выпускнікі Акадэміі Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі. Студэнцкія будні для Александра Яроміча змяніліся сур'ёзнай, адказнай работай, аднак складанасці лейтенанта не палохаюць. Меня привлекает непосредственно то, что эта профессия связана с общением с людьми, то есть каждый день новые истории, новые люди, новые возможности, можно и так сказать. Поэтому интересно работать, помогать людям. Под уплывам дэтэктыўных серыялаў прыйшла ў прафесію Тацяна Жук. Аднак у жыцці ўсё аказалася не так, як паказвалі ў кіно. Следчы зусім не жаночая справа. Аднак ад сваёй мары дзяўчына не адмовілася. 35% супрацоўнікаў управлення следчага камітэта па Віцебскай вобласці жанчыны. І гэта дадае Тацяне аптымізму. Женщины очень даже хорошо справляются с профессией, с ее задачами, которые она ставит, и преградами на пути. Профессия интересная, здесь нужно много думать и принимать волевых решений. Урачысты дзень прыняцця прысягі маладыя афіцэры запомняць на ўсё жыццё. Як і словы ветэрана службы Олега Алхіміна, палкоўнік пажадаў дзейнічаць паводле сумлення. Кто-то из вас добьется существенных результатов, успехов по службе. У кого-то успехи будут скромнее. Но уверяю вас, сколько бы ни прошло времени, вы будете помнить сегодняшний день. У кар'еры палкоўніка былі сотні раскрытых крымінальных спраў, такіх жа складаных і заблытаных, як забойства прадпрымальніка ў Міёрах, расследаванне якога толькі што завяршылі. Следства працягвалася 15 месяцаў, матэрыялы справы ледзьве памясціліся ў 21 том. Устаноўлены 3 падазраваемых і карыслівы матыў. Более 130 экспертиз было проведено, такой огромный массив экспертиз, и ряд следов позволили говорить о том, что на месте происшествия и на месте убийства присутствовали и лица обвиняемые. На сегодняшний день дело передано прокурору для направления в суд. З пачатку года следчыя вобласці расследавалі каля 7000 крымінальных спраў, павялічылася колькасць раскрытых злачынстваў, узраслі выплаты матэрыяльнага ўрону пацярпелым. Маладым супрацоўнікам, якія сёння прынялі прысягу, будзе чаму павучыцца ў больш вопытных калег. А пакуль усе следчыя, незалежна ад званняў, адзначаюць прафесійнае свята. Ольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, Навіны, Віцебск. Напярэдадні начальнік управлення следчага камітэта Беларусі па Віцебскай вобласці Владзімір Шалухін правёў урок для вучняў профільнага класа 8-й гімназіі Віцебска. Юрыдычны 10 клас упершыню ў Беларусі пачаў работу ў гэтым навучальным годзе. Вучні на павышаным узроўні будуць вывучаць англійскую мову і грамадазнаўства, а следчыя плануюць праводзіць факультатыўныя заняткі, на якіх гімназісты даведаюцца пра асновы крыміналістыкі, логікі і нават асвояць прыёмы самаабароны. Самы першы урок начальник управления Владимир Шалухин присвятил системе правоохранных органов Беларуси. Прежде всего будем ориентироваться на заинтересованность детей в получении тех или иных знаний гуманитарного цикла. Конечно, необходимо знать и основы права. Сегодня первый урок начался с того, что я им рассказал, какая у нас работает, действует система правоохранительных органов Республики Беларусь. Но мы не ограничились только этим. Будут очень интересные уроки по криминалистике,
по криминологии, науке о преступниках и о жертвах. Цикл наших занятий и тематика этих занятий будут определяться исключительно по желаниям учеников. Меня интересует эта профессия, потому что моя мама юрист, работает в Следственном комитете Витебской области. Все детство я смотрела, как она работает, все детство увлекала меня эта профессия. И в какой-то момент все же решила, что, возможно, пойду по ее стопам и стану юристом. Мне интересен сам процесс работы следователя, потому что я смотрел много фильмов об этом, много разных передач о том, как работают следователи. Меня очень привлекала эта профессия. Вучням юрыдычнага класа прадэманстравалі палявую форму следчых і змесціва крыміналістычнага чамадана. Далейшы вучэбны план факультатыўных заняткаў будзе распрацаваны з улікам пажаданняў саміх гімназістаў і ўключыць тэмы найбольш цікавыя для іх. Атрыманыя веды не толькі дапамогуць падрыхтавацца да паступлення ў вышэйшыя навучальныя установы, а і будуць карыснымі ў паўсядзённым жыцці. Рэжым работы святлафораў на плошчы Свабоды ў Віцебску зменены на карысць пешаходаў. Цяпер зялёны сігнал гарыць на 4-5 секунд болей, у цэлым каля 20 секунд. Карэктывы ўрэгулявання ўнесеныя на аснове пажаданняў саміх гараджан. Перакрыжаванне на плошчы Свабоды лічыцца адным з самых праблемных з-за вялікага трафіку, як транспарту, так і пешаходаў. Мы каждый день вот с ребенком идем в школу, он учится в первой гимназии. И хочу заметить, что мы не всегда успеваем перейти на зеленый свет. Бывает, что в конце уже загорается красный, и нам приходится иногда даже пробежать. Постоянно было настроено, что переходить надо быстро. Вот. А сегодня, да, спасибо большое, что изменили и немножко подольше дали на переход улицы времени. Данного времени для перехода ранее не хватало, поэтому осуществлялся мониторинг за режимом работы. Если пешеход начинает выходить на проезжую часть в то время, когда зеленый сигнал только замигал, естественно, он не успеет перейти проезжую часть, и он будет осуществлять передвижение по проезжей части с нарушением правил дорожного движения, и это небезопасно для самих пешеходов. Змена рэжыму работы святлафораў ніякім чынам не паўплывала на рух транспарту. Час для праезду перакрыжавання аўтамабілямі застаўся ранейшым. Што да так званай зялёнай хвалі, якая накрывае вуліцу Леніна і праспект Чарняхоўскага, змены яе не кранулі. Міліцыя фіксуе ўсплёск званкоў аб заблукаўшых грыбніках. Асабліва напружаныя дні ў праваахоўнікаў, як правіла, з наступленнем выхадных. Практыка паказвае, што згубіцца ў лесе могуць як навічкі, так і заўзятыя аматары ціхага палявання. У групе рызыкі ў першую чаргу дзеці і сталыя людзі. За пошукам кожнага заблукаўшага стаяць як людскія рэсурсы, так і фінансавыя. Работа аднаго спецыяліста за гадзіну пошукавых мерапрыемстваў абыходзіцца дзяржаве ў 7 рублёў, а шукаюць заблукаўшага, як правіла, десяткі чалавек. Што рабіць, каб ціхае паляванне не абярнулася гучнымі пошукамі, ведае Виктор Пралич. Под утро, часа в 3 утра нас уже нашли. Школьнік Павел Федаренко свае прыгоды пра тое, як ён з бацькам і малодшай сястрой заблукалі ў лесе, пераказвае як вывучаны на уроку твор. Яго дзіцячы погляд на дарослую праблему здаецца такой захапляльнай гісторыі, пакуль не даведаешься про афіцыйную статыстыку милиции. Только в этом сезоне мы уже получили около 40 сообщений о пропажах на болотах и в лесах. Из них 3 не вернулись. То бишь это люди, которые у нас, можно сказать, уже попали в черный список. Результаты поисков с привлечением военнослужащих внутренних войск, МЧС пока успеха не принесли. Штодзень на пульт дзяжурнай часці праваахоўніку ў сярэднім паступае каля 5 званкоў. Нумар 102 набіраюць як самі заблукаўшыя, так і тыя, хто не дачакаўся аматараў грыбоў дадому. Як правіла, на пошукі аднаго чалавека задзейнічана некалькі дзясяткаў спецыялістаў. Міліцыя, ратаўнікі, леснікі, валанцёры. Тут галоўнае гэта час. Заблукаць хопіць і 3 хвілін, а вось пошукі могуць расцягнуцца на суткі. Хочется дать несколько советов гражданам, которые уходят в лес. Во-первых, не ходить в лес в одиночку, особенно касается престарелых людей. Насколько это возможно, предупреждать своих близких, родственников по тем местам, где вы будете собирать грибы и ягоды. Одеваться ярко. Родственникам и близким хочется сказать, что при получении такой информации о том, что их близкий пропал,
От своевременного звонка в милицию зависит результативность и качество поисковых мероприятий. Ці то по іронії лёсу, ці то по упэўненасці ў сваіх сілах Миколай Федаренко, пайшоўшы па грыбы з 2 дзецьмі, мабільны тэлефон з сабой не ўзяў. Радасць ад багатага трафея, ціхага палявання азмрочыла думка, што яны заблукалі. Трывогу забіла жонка, якая чакала іх дома. У лесе яны правялі каля 12 гадзін. Чтобы силы зря не терять, что толку ходить, уже и ребенка носил на руках, и сам устал, и дети устали. Решил ночевать в лесе. Распалил костер, детям с веток, с орешника наломал, веток наподстил, чтобы дети не на земле спали. Ночью слушал, где какие звуки, чтобы утром взять ориентир, куда идти. Где-то в 3:20 меня нашли. Гісторыі з такім хэпі-эндам можна пералічыць па пальцах. Па пальцах можна і пералічыць той сціплы набор прылад, які проста неабходна ўзяць з сабой у лес. Акрамя традыцыйных ножа і кошыка, не забудзьце пакласці ў кішэню мабільны тэлефон, запалкі і па патрэбнасці лекі. Хто ведае, колькі соснаў будзе на вашым шляху. Віктор Праліч, Александр Рындзін, навіны Віцебск. Тым часам вайскоўцы засцерагаюць аматараў грыбоў і ягад ад наведвання лясоў паблізу палігонаў. Сумеснае стратэгічнае вучэнне ўзброеных сіл Беларусі і Расіі «Захад-2017» увайшло ў актыўную фазу. На тэрыторыі Віцебскай вобласці яно праходзіць на палігонах у Лепельскім раёне, Лосвіда, Дрэтуні і Глыбокім. Напярэдадні тут прайшлі апошнія прыгатаванні. Асаблівая ўвага ў палявых умовах быту ваеннаслужачых. Нашы карэспандэнты пабывалі на палігоне ў Лосвіда. Яшчэ пару крокаў і байцы цалкам зліваюцца з восеньскім пейзажам. Назіральны пункт надзейна замаскіраваны галлём і травой. Назіранне вядзецца кругласутачна. Для брэсцкіх дэсантнікаў гэты палігон незнаёмы. З поўдня Беларусі на поўнач іх правялі вучэнні «Захад-2017». Это и для солдат более интересно, потому что незнакомый полигон, незнакомая местность. Задача основная – это ведение контрдиверсионных действий. Мы готовы. Надзейна замаскіраваны не толькі байцы, але і тэхніка. Ваеннаслужачыя запэўніваюць, да важнага вучэння падышлі з усёй адказнасцю і зараз цалкам гатовы да выканання задач. Гвардыі сяржант Дмітрый Цымбаліст, напэўна, справіўся б і з музычным інструментам, прозвішча абавязвае, але зараз задача іншая. Служыць менавіта ў гэтай брыгадзе юнак Маро яшчэ са школьнай парты. Параілі сябры і родныя. Зараз у Дмітрая 4 скачкі з парашутам, але гэта, упэўнены, яшчэ толькі пачатак. Подготовка идет ежедневно, то есть определенные занятия, физическая подготовка, отработка тактических элементов каких-то, огневая подготовка, улучшаем свои навыки в стрельбе. У нас всегда идет интенсивная подготовка, мы не стоим на месте, мы всегда двигаемся вперед. Асаблівая ўвага і да быту салдат. У кожнай палатцы цёпла пры любым надвор'і. Хоць, кажуць дэсантнікі, ліўні і паўночныя вятры іх не палохаюць. В данной палатке могут разместиться для комфортного проживания 60 человек. Палатка обустроена отопительными средствами. Также устроена сеть питьевой воды. Готовы выполнять любые задачи и, собственно, комфортно проживать. Верагодна, пра падрыхтаванасць палігона да вучэння напішуць у наступным нумары гэтай ваеннай газеты. Нават на вучэннях ваеннаслужачыя заўсёды ў курсе апошніх навін. У адведзены час прагляд актуальных телепраграм. Своеасаблівы сеанс под открытым небом. Имеется в районе 1000 телеканалов. Машина предназначена для оперативного сбора и обработки информации в полевых условиях. Галоўнай стратэгічнай задачай для военных Беларусі застаецца абарона краіны. Вучэнне «Захад-2017» пачынаецца, пройдзе яно на 4 участках Віцебскай вобласці на працягу тыдня. Віктор Праліч, Марына Рамановская, Александр Петровецкі, навіны, Віцебскі раён. Новым мастацкім кіраўніком Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа стаў Михаил Краснабаев. Аб прызначэнні паведаміў міністр культуры Рэспублікі Беларусь Барыс Святлоў. Падчас традыцыйнай сустрэчы з творчым калектывам тэатра на пачатку сезона падвялі вынікі мінулага. Выйсці на новы мастацкі ўзровень – задача для кіраўніцтва і калектыву. Сёння трэба, каб далей уже работаць, трэба безумоўна падымаць і мастацкую якасць і выходзіць на больш шырокія колы гледачоў, таму што ад гэтага залежыць таксама і фінансава-эканамічнае становішча тэатра. Пойдзе размова безумоўна і пра гэта. Ну і адна з яшчэ дадатковых мэт – это прызначэнне новага мастацкага кіраўніка тэатра. Яго добра ведае калектыў, ён выхадзец гэтага калектыву, таму я лічу, што Михаил Дмитриевич Краснабаев якраз і узначаліць
гэты тэатр і будзе для яго на бліжэйшыя гады добрым мастацкім кіраўнікам. Михаил Краснабаев працуе ў тэатры імя Якуба Коласа з 1985 года, пасля заканчэння Беларускага дзяржаўнага тэатральна-мастацкага інстытута. Акцёр, якому па сілах розныя ролі. З 1997 года вядучы майстар сцэны. Прайшоў рэжысёрскую стажыроўку ў Маскве ў народнага артыста Расіі прафесара Пятра Фаменкі. З 2004 года рэжысёр-пастаноўшчык. Гледачы добра памятаюць пастаноўкі Міхася Краснабаева па творах Владимира Караткевича, якія займаюць асаблівае месца ў творчым арсенале рэжысёра. Ладдзя роспачы Леаніды не вернуцца на зямлю, Христос прызямліўся ў гародні. З новых пастановак шукаем тэнара, доктар філасофіі, прыгоды дзюймовачкі. Зараз рэжысёр працуе над аднаўленнем спектакля «Перабор» па п'есе Херберта Бергера. Прыступае да пастаноўкі п'есы Максіма Горкага «Апошнія». Міхась Краснабаев адзначаны шэрагам узнагарод, у тым ліку ганаровым знакам Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь за ўклад у развіццё культуры Беларусі, ганаровым званнем «Чалавек года Віцебшчыны». Дзень бібліятэк адзначылі ў Беларусі 15 верасня. У Віцебскай вобласці мерапрыемствы расцягнуліся на цэлы тыдзень. Бібліятэкі падрыхтавалі разнастайныя культурныя праграмы і акцыі. Для чытачоў шэраг прэзентацый, мастацкіх і кніжных выстаў, тэатралізаваных імпрэз, творчых сустрэч і, канешне ж, чароўная біблія-ноч. У свет фантазій і літаратурнай творчасці акунулася Юлія Устінова. Усіх нас аб'ядноўвае кніга. Пад такой назвай праходзіць сёлета тыдзень бібліятэк, прысвечаны 500-годдзю беларускага кнігадрукавання. Бадай самая значная з яго падзей прэзентацыя 6-га альманаха «Дзвіна Віцебшчына літаратурная», які ўбачыў свет у адным са сталічных выдавецтваў. Першы такі альманах быў надрукаваны ў 1958 годзе і складаўся з 200 старонак. У новым больш за 5000. Паэзія і проза, драматургія, краязнаўства, крытыка і публіцыстыка, сатыра і гумар, дзіцячая літаратура. Прадстаўлены творы сучасных аўтараў Віцебшчыны і суседзяў з Расіі і Латвіі. Альманах выйшаў накладам у 220 асобнікаў, якія атрымаюць бібліятэкі Віцебшчыны. Шестой номер уже включил в себя произведения 111 авторов. Это сборник очень солидный, очень мощный, на 550 страницах, это более чем 5000 страниц, 12 разделов, что говорит о том, что литераторы в области работают во многих жанрах. У Витебской области працуют 460 библиотек. Больше за 1700 человек у День библиотек отзначают свое профессийное свято. Хотелось бы поздравить их всех с профессиональным праздником, пожелать мира, добра, благополучия, успехов в деятельности, новых творческих решений интересных. Ну а читателям хотелось бы напомнить слова нашего известного земляка Франциска Скорины, который с далекого XVI века адресовал нам нравственный и духовный принцип и призыв, сказав: «Любите книгу, бо яна крыніца ведаў и лекі для души». Окунуться ў свет фантазій і літаратурнай творчасці запрашае тыдзень бібліятэк. Дні адчыненых дзвярэй, літаратурна-музычныя вечары, уручэнне пастаянным чытачам залатых фармуляраў, мультымедыйныя прэзентацыі, выставы рэдкіх выданняў з уласных фондаў, нават інтэрактыўны бібліямаркет для дасведчаных у зале нямецкай літаратуры абласной бібліятэкі. Насычаная праграма для гасцей бібліяночы у цэнтральнай гарадской бібліятэцы імя Максима Горкага. В эту ночь мы открываем все наши кабинеты, хранилища, все закрытые залы для наших читателей. И, конечно, здесь их ждет множество сюрпризов. Но в эту ночь мы подготовили такие проекты, как встреча с ведущим мастером сцены Петром Ламаном в проекте «Книги моей жизни». Выставка Тимура Гарипова удивит наших посетителей красками Востока. Читатели смогут присутствовать на мастер-классе танца XIX века. Цікавыя сустрэчы з кнігай і радасць новых адкрыццяў. Не выпадкова ў бібліятэцы многа моладзі. Бібліяноч вабіць чытачоў разнастайнымі мерапрыемствамі і акцыямі. Напрыклад, прадугледжаны нават спецыяльны прыз для цёсак па прозвішчы вядомых паэтаў ці празаікаў. Юлія Устінова, Александр Рындзін. Навіны, Віцебск.
У Віцебскім мастацкім музеі дэманструецца беларускі арт-алфавіт. Гэты аўтарскі праект мастачкі з Полацка Кацярыны Мясніковай трэці год запар адкрывае выставачны сезон у абласным цэнтры. Сёлетняя выстава прысвечана 500-годдзю беларускага кнігадрукавання і асобе Францыска Скарыны. Экспазіцыя аб'яднала 40 аўтараў з усёй Беларусі. Усе яны людзі бясконца ўлюбёныя ў гісторыю і культуру сваёй краіны. Непаўторны каларыт адчуваецца ў кожным творы. Літары і цытаты набываюць сакральнае гучанне. Погляд у мінулае падштурхоўвае да асэнсавання тых зменаў, якія адбыліся ў беларускай культуры за апошнія стагоддзі. Гэтая тэма, яна прывлекла шмат новых мастакоў, маладых мастакоў, што мне вельмі прыемна. Яны долучилися даволі спонтанно, просто тэлефанавалі мне на працягу апошняга месяца, дасылалі свае творы і казалі, што яны вельмі хочуць прыняць удзел у такой выставе, тым больш, што гэта выстава будзе мець працяг, яна пераедзе ў Менск і будзе экспанавацца ў межах рэспубліканскага праекту «Скарыніяны», які будзе ў лістападзе. І гэты праект ўжо уключаны ў гэты спіс, і ён дакладна ўжо будзе ў Менску. У мастацкім музеі выстава будзе працаваць на працягу верасня, а ў лістападзе беларускі арт-алфавіт будзе экспанавацца ў Мінску у палацы мастацтва у межах рэспубліканскай выставы «Скарыніяна». А вось выставе копій работ мастака і таленавітага выкладчыка Фёдора Кохта ў Віцебскім мастацкім музеі папярэднічаў сапраўдны дэтэктыў. Нашчадкі майстра, якія зараз жывуць у Італіі, з беларускіх газет даведаліся аб тым, што ў Віцебску ўстаноўлены памятны знак у гонар продка. І гэта стала пачаткам гісторыі, якая дала магчымасць пазнаёміцца з творчасцю Фохта, бо ў Беларусі большасць яго карцін былі страчаны падчас Другой сусветнай вайны. Выставачныя экспанаты прапанаваў унук Фохта Аляксей Паноў. Гэта копіі твораў мастака, якія захаваліся ў сям'і. Ганна Русцікава раскажа падрабязнасці. Копіі карцін і старыя фотаздымкі. У іх гісторыя жыцця Фёдора Фохта. Вядомага мастака, таленавітага педагога, выдатнай асобы. Ён нарадзіўся і вучыўся ў Пецярбурзе, шмат падарожнічаў па свеце, але па-сапраўднаму праявіць свой талент ему давялося менавіта ў Витебску. Попав в Витебск, у него появилась возможность не только преподавать, а появилась возможность самому работать. Потому что в Петербурге в те годы работы для художников не было. Там был переполох октябрьский. Запрашэнне на выкладчыцкую працу ў Віцебскі мастацкі тэхнікум адкрыла перад Фохтам новыя перспектывы. Уплыў гэтай навучальнай установы на беларускую культуру 20-30-х гадоў мінулага стагоддзя пераацаніць складана. У гэты перыяд тэхнікум быў адзінай дзяржаўнай мастацкай установай адукацыі ў Беларусі, сапраўднай кузняй кадраў нацыянальнай інтэлігенцыі. Фёдор Фохт выкладаў тут каля 10 гадоў і пакінуў незабыўны след у памяці вучняў і калег. В 30-е годы, именно благодаря усилиям Фохта, в художественном училище было открыто полиграфическое отделение. И 3 выпуска этого полиграфического отделения они дали Беларуси тогда целый ряд известных художников-иллюстраторов книги. Пра тое, што Фохт быў выдатным педагогам, сведчаць успаміны вучняў. Творчая грань яго таленту доўгі час заставалася мала вывучанай. Большасць твораў Фохта страчана падчас Другой сусветнай вайны. У віцебскіх музеях не захавалася ні адной карціны майстра. Зноў адкрыць Фохта Витебску дапамог выпадак. Все, значит, случилось совершенно необыкновенно, я бы сказал. Одна из ветвей, она сейчас как бы находится в Италии, они в интернете где-то раскопали статью в белорусской газете о том, что на кладбище установлен памятник. Я связался с Гвоздиковым Александром Николаевичем, он связался с музеем, пошла переписка. Имя Фохта возвращается в город Витебск и уже здесь оседает на все время. Единственная задача наша в ближайшее время к его юбилею сделать мемориальную доску на здании, где он работал. Это здание нынешней художественной школы номер 1. Ініцыятарам выставы выступіў унук мастака Аляксей Паноў. Менавіта ён прапанаваў Віцебску копіі нешматлікіх твораў вядомага продка, якія захаваліся ў сям'і. Некалькі дзясяткаў розных па стылістыцы і тэхніцы выканання работ. Унікальная магчымасць убачыць твар майстра. Рускага мастака, які адыграў адметную ролю ў беларускім выяўленчым мастацтве мінулага стагоддзя. Ганна Русцікава, Сергей Котаў, Навіны Віцебск.
Жыхарка Оршы выйграла юбілейны 100-й аўтамабіль ад найбуйнейшага беларускага рэтэйлера. У 41-м туры гульні «Удача в придачу» ад Еўраопта сваіх уладальнікаў знайшлі 3 аўтамабілі, кватэра ў сталіцы і 200 буйных грачовых прызоў. Пра тых, каму пашанцавала, ў наступным сюжэце. Когда весь Минск праздновал День города и 950-летия, в столичном торгово-развлекательном центре Е-Сити состоялся розыгрыш призов 41-го тура игры «Удача в придачу». Владельцем юбилейного 100-го автомобиля от крупнейшего белорусского ритейлера стала Нина Ежова из Орши. Много лет она проработала на инструментальном заводе, а сейчас на заслуженном отдыхе. Совсем недавно Нина Григорьевна отметила день рождения и вот получила шикарный подарок от любимого магазина. Вы знаете, магазин рядом. Я, считай, каждый день там, но в основном сладости. Мы сладкоежки, видно по мне, конечно, и все шоколадки. Вот шоколадку купили, с мужем съели, шоколадочку, и, пожалуйста, выиграли машину. Всего за 40 туров игры жителям нашего региона вручили более 47 тысяч призов общей стоимостью около 1 миллиона 900 тысяч белорусских рублей. Среди главных призов – квартира в столице, которая в 26-м туре досталась молодой маме Светлане Мирошниковой из города Полоцка, 39 путевок на двоих за рубеж и 15 автомобилей. В 41-м туре игры еще один Рено Каптур цвета неба отправился в агрогородок Полуши Гродненской области к Анастасии Островской, которая работает старшей медсестрой в поликлинике в Островце. Выиграть Анастасии помогли заказы, сделанные в интернет-гипермаркете «Е-доставка». Вышел на улицу там, по делам, слышу, что дома пищит, кричит, не понимаю, что творится, окно открыто было. Забегаю, там жена с телефоном бегает, и вот уже теща звонила, говорит, ей уже сообщили, кто-то смотрел в прямом эфире передачу. Можно вас уже поздравить. Эмоции, конечно, были супер. У всей семьи. Да, у всей семьи причем. Ключи от Рено Каптур цвета зеленый металлик получила минчанка Ирина Солоница, заместитель начальника участка реализации предприятия «Минск железобетон». Когда смотришь там, другой раз вот она сидит, смотрит, там увидишь, да, людям позвонили, вот они кричат, они обрадовались. Я всегда думала, ничего не кричат. Я честно признаюсь, человек в этот момент себя не контролирует. Он может кричать, он может верещать, он может скакать, потому что это шок. И это приятный шок, и от этого шока отходишь, наверное, часа 3, не меньше. Главный приз – квартиру в живописной зеленой зоне Минска по адресу улица Мястровская, дом 3, около Минск-арены, рядом с проспектом Победителей и водохранилищем Дрозды, в 41-м туре выиграла покупательница из Гомеля Виктория Елисеева, которая находится в декретном отпуске с маленьким сыном. Квартира очень светлая, очень просторная. Район, первое впечатление просто произвел вау. Просто красота, все под боком, шаговой доступности. Супер, все нравится. Также в 41-м туре разыграли 200 крупных денежных призов от Евроопта по 1000 рублей каждый. Такая сумма способна поднять настроение любому и внести свой вклад в реализацию планов. Везунчики, выигравшие денежные призы, приглашены на церемонию награждения во Дворец Республики. Специально для удачливых покупателей праздничный фуршет и концерт звезд. А удача не останавливается ни на секунду. 9 сентября стартовал 42-й тур, который продлится до 22 сентября включительно. А уже 23 сентября среди наших покупателей будут разыграны внушительные призы, 200 внушительных призов на 1000 рублей каждый. А самым счастливым достанутся 3 автомобиля Renault Duster и уже 22-я квартира в респектабельном районе города Минска по улице Мястровская. Стать участником игры от Евроопт легко. Достаточно один раз зарегистрироваться на сайте europt.by на странице «Удача в придачу» и вы в игре. Более того, сделав одну покупку, можно стать победителем дважды. Ведь теперь повести может как в игре «Удача в придачу», где розыгрыш призов проводится каждые 2 недели, так и в «Удача в придачу 2» с возможностью моментального выигрыша. За каждые 10 рублей, потраченные в магазинах Евроопт, покупателю не только начислят игровой код, но и выдадут на кассе специальную скретч-карту. Обладатель такой скретч-карты, стерев защитный слой в соответствующем поле, может выиграть крем-мыло, чай, а также сертификаты для покупок на 10 и 100 рублей и забрать свой приз прямо в магазине. Никогда еще встретиться с удачей не было так просто. Совершайте нужные покупки по выгодным ценам и выигрывайте призы от Евроопт каждый день.
Центр гандбола Віцебску урачыста адкрылі ў абласным цэнтры. Ён размясціўся ў спорткомплексе завода радыёдэталяў «Монолит» і стане трэніровачнай базай не толькі для гарадской жаночай каманды, а і для выхаванцаў спортшколы. У цырымоніі адкрыцця спецыялізаванага спартыўнага аб'екта прыняў удзел старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шаснёў, а таксама вядомыя беларускія спартсмены і спартыўныя функцыянеры. За першым гандбольным матчам на новай пляцоўцы назірала наша здымачная група. Спорткомплекс завода радыёдэталяў «Монолит» невыпадкова стаў месцам размяшчэння цэнтра гандбола. Дырэктар прадпрыемства Акіп Гасымаў на працягу года ўзначальвае абласную федэрацыю гэтага віду спорту і паставіў за мэту стварыць камфортныя умовы для арганізацыі спаборніцтваў, трэніровак спартсменаў, іх рэабілітацыі і адпачынку. У нас и женская команда сейчас формирована, до конца года будет мужская команда, будет готова. И мы основной хотим, уже почти создали детская гандбольная школа, профессиональная. Центр гандбола адкрылі ўрачыста з удзелам кіраўніцтва вобласці, вядомых беларускіх спартсменаў і спартыўных функцыянераў. Прыхільнік здаровага ладу жыцця, старшыня аблвыканкама Мікалай Шаснёў такі спартыўны аб'ект адкрыў з асаблівым пачуццём і пажадаў новай зале стаць месцам нараджэння сусветных чэмпіёнаў. Конечно, мы преследуем цель, чтобы эти объекты были всегда заполнены нашими ребятишками. Чтобы действительно они занимались здоровым образом жизни, чтобы совершенствовали свои профессиональные спортивные достижения. И вот я бы, конечно, хотел бы пожелать вам всем, чтобы новый зал для вас стал и олимпийским залом, и залом, который приносит мировые достижения. Плошча спорткомплекса больш за 1200 квадратных метраў, прасторная зала, камфортныя распранальні, памяшканні пад будучую трэнажорную залу і сауну. Беларуская федэрацыя гандбола падарыла цэнтру электроннае табло і гульнявыя вароты, а таксама мячы і камплект формы для жаночай каманды «Віцябчанка», што гуляе ў чэмпіянаце Беларусі. Алімпійскі від спорту гандбол апошнім часам становіцца ўсё больш папулярным. Аднак з амаль 7000 школьнікаў, якія ў Беларусі займаюцца гандболам, на Віцебскую вобласць прыходзіцца усяго 7%, таму новая пляцоўка стане яшчэ і стартавай. Сегодня 3 вида спорта, которые в нашей школе. Это баскетбол, традиционный волейбол и гандбол. Очень тесновато нам. Нам не хватает явно спортивного зала. И мы кучкуемся все вместе. И это вот единственная возможность дать шанс гандболу хоть в этом зале проявить себя. Новую пляцоўку першымі апрабавалі каманда «Машэка» з Магілёва і моладзевая зборная Беларусі. Яе ігрок Яўген Нікановіч высока ацаніў залу. Умовы трэніровак у віцебскіх спартсменаў цяпер будуць не горшымі, чым у сталічных. Новое поколение будет развиваться в городе Витебске, в новом зале, и надеюсь, это пройдет успешно. Дарэчы, у хуткім часе віцебскіх гандбалістаў чакае яшчэ адзін падарунак ад абласной федэрацыі. Мадэрнізаваная турбаза «Верасы» пад Віцебскам пераўтворыцца ў трэніровачны стан спартсменаў. Пры такіх умовах ад каманды можна будзе патрабаваць і вынікаў, і перамог. А пакуль «Віцябчанка» прайграла «Беразіне» ў першым туры чэмпіянату Беларусі па гандболе. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебск. Прадстаўнікі гульнявых відаў спорту стануць галоўнымі дзеючымі фігурамі і на наступным тыдні. Анонсам спартыўных падзей гатовы падзяліцца мой калега Сергей Мисурагин. Вітаю цябе, Ольга. Балельшчыкаў чакаюць матчы чэмпіянату Беларусі па футболе і паядынкі хакеістаў у экстралізе. Пачэснае месца зоймуць барцы грэка-рымскага стылю і прадстаўнікі спартыўнай акрабатыкі. А зараз аб усім па парадку. У чацвер 21 верасня стартуе чарговы тур чэмпіянату Беларусі па хакеі ў экстралізе. Наваполцкі «Хімік Скай» Віцебск працягнуць дамашнюю серыю сустрэч. Мядзедзеў чакае паядынак супраць маладзешынскага «Дынама», а навапалачане памерацца сіламі з маладзёжнай зборнай У-20. Дагэтуль хакеісты «Хіміка» цярпелі крыўдныя паражэнні, і цяпер у іх з'яўляецца шанец набраць першыя ачкі ў чэмпіянаце. У суботу 23 верасня нашы клубы памяняюцца сапернікамі. Віцебск прыме маладзёжную зборную, а навапалачане правядуць паядынак з «Дынама» Маладзешна. Ад хакейнага чэмпіянату да сустрэч футбалістаў. У 22-м туры «Нафтан» адправіцца ў госці да Гарадзеі, а Віцебск нанясе візіт у сталіцу да мясцовага Мінска. Падапечныя Сергея Ясінскага моцна пачалі другі круг футбольнага чэмпіянату, але потом каманда збавіла абароты. Нічыйны вынік і паражэнне ў дзвюх апошніх матчах дазволілі канкурэнтам ушчыльную наблізіцца да Віцебска. Такім чынам барацьба за 6-й радок турнірнай табліцы ў самым разгары. У сваю чаргу і «Нафтан» імкнецца пакінуць апошняе месца ў розыгрышы, але ў землякоў мала што атрымліваецца. Пажадаем ім поспеху ў паядынку з Гарадзеяй.
19 верасня ў аўторак у Стайках пачнецца Кубак Рэспублікі Беларусь па спартыўнай акрабатыцы. Каманда Віцебскай вобласці плануе выставіць поўны састаў і змагацца за ўзнагароды ва ўсіх відах праграмы. І завяршу агляд стартам, які пройдзе ў Віцебску. У суботу 23 верасня ў спорткомплексе Віцебскага ЦСКА будзе ладзіцца 22-й адкрыты абласны турнір па грэка-рымскай барацьбе на прызы сярэбранага прызёра алімпійскіх гульняў, неаднаразовага чэмпіёна свету і Еўропы, заслужанага майстра спорту СССР Ігора Каныгіна. Свой удзел у спаборніцтвах ужо пацвердзілі каманды з блізкага і далёкага замежжа. Сергей Мисурагин, навіны Віцебск. А зараз ад стартаў рэспубліканскіх да падзей сусветнага маштабу. На працягу 3 дзён Віцебск прымаў 3-ю сусветную алімпіяду па гіравым трыатлоне. Спаборніцтва аб'ядналі больш за 300 спартсменаў з 37 краін свету. Сваё майстэрства ў жалезных гульнях прадэманстравалі рэкардсмены кнігі Гіннеса з Беларусі, Расіі і Украіны. Яскравым відовішчам у рамках алімпіяды сталі і спаборніцтвы на кубак губернатара Віцебскай вобласці. Наша здымачная група пабывала на ўрачыстым адкрыцці. Спартыўная зала Віцебскага ЦСКА з цяжкасцю змагла ўмясціць удзельнікаў сусветнай алімпіяды і шматлікіх балельчыкаў, якія прыйшлі падтрымаць спартсменаў. Цырымонія адкрыцця спаборніцтваў ператварылася ў сапраўднае захапляльнае відовішча. Танцы, спевы, выступленне барабаншчыц. Арганізатары ведаюць, як стварыць сапраўднае шоу. За 6 гадоў у абласным цэнтры прайшлі 4 буйныя міжнародныя старты па гіравым трыатлоне. Дружим с Федерацией с 2011 года, проводим не первое такое крупное соревнование и доказали, что мы способны принять, создать все необходимые условия для спортсменов, как для тренировок, для проведения соревнований, так и для их отдыха. Поэтому уже не первый раз мы сотрудничаем, и я скажу, с каждым годом приезжает все больше и больше участников. В Олимпиаде, которая включает в себя номинацию Гиннеса и выступление на помосте, уже сейчас ясно примут участие свыше 1500 спортсменов. Сусветная алімпіяда – турнір, які аб'ядноўвае шмат спаборніцтваў. У яго рамках праходзіць чэмпіянат свету і Еўропы, турнір на кубак губернатара Віцебскай вобласці. Асобныя спартсмены усталёўваюць адразу некалькі рэкордаў. Шанс праявіць сябе атрымліваюць людзі з абмежаванымі магчымасцямі і грамадзяне, якія знаходзяцца ў месцах пазбаўлення волі. Шматлікія госці падзяліліся сваімі ўражаннямі і чаканнямі ад алімпіяды. 14 человек нас приехало, все готовились и надеемся, что, как все спортсмены, что будем из лучших. А потом пачалася самая відовішчная частка спаборніцтваў – эстафета. Яна сабрала 5 каманд, у тым ліку зборныя Беларусі, Еўропы, Латвіі і Расіі. Атлеты былі павінны за 5 хвілін узняць гіру максімальную колькасць раз. У выніку беларуская дружына на чале з губернатарам вобласці Мікалаем Шарснёвым усталявала новы алімпійскі рэкорд – 209 узняццяў гіры. 2 года назад я для себя поставил цель за минуту, то есть за 60 секунд гиру 32 раза поднять 32 килограмма 60 раз. Вот сегодня я это выполнил. 32 килограмма за 60 секунд 61 подъем. Я удовлетворен. Не нужно жалеть себя, нужно фанатично работать, если хочешь чего-то добиться. Неважно, в спорте это, в труде, в науке, просто фанатично работать. Алімпіяда будзе ладзіцца на працягу 3 дзён. Яе самымі яскравымі старонкамі стануць усталяванне некалькіх сусветных рэкордаў, шматразовым чэмпіёнам свету па гіравым спорце Вячеславом Харанека і спроба усталявання калектыўнага рэкорду для кнігі Гіннеса. Сергей Мисурагин, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. ДДТ – любимые хиты за всю историю группы. 10 листопада Лядовый палац, инфолиния МТС 712 11 11. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Убачымся ў наступную нядзелю на тэлеканале Віцебск. Усяго добрага.